У 1973 годзе у БДУ была створана кафедра археалогіі, этнаграфіі і дапаможных гістарычных дысцыплін. Гэта была першая кафедра археалагічнага профілю ў краіне. Яе першы загадчык, Эдуард Міхайлавіч Загарульскі, згуртаваў вакол сябе таленавітых вучоных, многія з якіх былі вядомыя далёка за межамі Беларусі. У іх лік уваходзіў і славуты нумізмат Валянцін Навумавіч Арабцэвіч. У 1976 годзе ён разам з тады маладым археолагам Александрам Мікалаевічам Плавінскім прыступіў да вывучэння раннесярэднявечных курганных могільнікаў Рагачоўшчыны. 10 год па Дняпроўе гасцінна сустракала студэнтаў-практыкантаў. У 1984 годзе Эдуард Міхайлавіч Загарульскі падвёў ва ўніверсітэцкай газеце папярэднія вынікі іх працы. Ён пісаў: «З гісторыяй сярэднярускай вёскі звязаны і курганы, раскопкі якіх праводзяцца экспедыцыяй БДУ амаль кожны год. Курганы даследаваліся пад Рагачовым. Мадора, Гадзілавічы, Вішанка». Курганныя матэрыялы дазваляюць прасачыць норавы і звычаі вясковага насельніцтва, стан сельскага рамяства, вельмі важныя даныя о перажытках племяннога дзялення. Раскопкі добра ілюструюць маёмасную розніцу паміж жыхарамі замкаў і звычайным сельскім насельніцтвам. А ў 1986 годзе здарылася Чарнобыльская катастрофа. Універсітэцкія археолагі заняліся вывучэннем старажытных пахаванняў цэнтральнай Беларусі. У другой палове 1980-х гадоў экспедыцыя пад кіраўніцтвам Валянціна Навумавіча Рабцэвіча і Александра Мікалаевіча Плавінскага даследавала курганы крывічоў на тэрыторыі Мядзельскага і Барысаўскага раёнаў. Найбольш маштабнымі працамі былі ахоплены помнікі каля вёсак Нагаўкі і Наўры на Мядзельшчыне. На працягу 1990-х гадоў месцам правядзення археалагічнай практыкі з'яўляўся поўнач краіны – Браслаўшчына. Некалькі палявых сезонаў вяліся раскопкі могільнікаў культуры смаленска-полацкіх доўгіх курганоў, размешчаных каля вёсак Ахрэмаўцы, Укля і Опса. На мяжы 1990-х і 2000-х гадоў намаганнямі супрацоўнікаў і студэнтаў БДУ вывучаліся курганныя і грунтовыя могільнікі ў наваколлі вёскі Харчычы Бярэзінскага раёна. У выніку трох дзесяцігоддзяў даследаванняў былі атрыманыя багатыя матэрыялы. Сёння іх можна пабачыць у экспазіцыі вучэбнай лабараторыі музейнай справы БДУ.